Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночек. Сёння мы пагаворым пра горад Беларусі Глыбокае. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Як і заўсёды, давайце пачнем з паходжання назвы. Глыбокае паходзіць ад глыбокага. Рэч у тым, што горад, сучасны горад, даволі значны, а ў ім сёння жыве каля 20 тысяч чалавек. Ягоная назва паходзіць ад аднайменнага возера, на якім ён стаіць. Возера Глыбокае. Рэч у тым, што гэта возера пэўны час яно мела назву кагальная, таму што Глыбокае было, як і многія мястэчкі Беларусі, пераважна габрэйскім, але ў старажытнасці, напрыклад, у 16 стагоддзі ці хіба што нават у 15 стагоддзі, а першыя ўзгадкі да 1414 году адыходзяць, гэта возера, яно менавіта такое глыбокае возера, і адпаведна таксама назва мястэчка была Глыбокае. Таму выразнае паходжанне ад гідроніма, навуковай мовай кажучы. Гісторыя мястэчка. Як я ўжо казаў, з 15 стагоддзя вялікі князь літоўскі Вітаўт, ён надае прывілей вось на гэта мястэчка, і пачынаецца ягоная гісторыя. Гісторыя Глыбокага, яна вельмі цікавая, пакручастая. У вялікім княстве літоўскім у 16 стагоддзі мястэчка было прыватна-ўласніцкім. Але вельмі цікава, у адрозненні ад іншых мястэчак, яно было падзелена на дзве часткі. Тобто яно не належала не аднаму ўладальніку, а двум уладальнікам. Гэта род Зяновічаў, які часткай Глыбокае валодаў, і род Корсакаў, які другой часткай валодаў гэтае мястэчка. Пазней належала яно Радзівілам, вось нясвіжскай лініі, Вітгенштейнам. І гэтае мястэчка вось у часы Вялікага княства літоўскага яно было знакамітым. Быў кальвінскі збор, былі касцёлы, былі уніяцкія цэрквы, вось шматканфесійным. Безумоўна, вельмі моцна пацярпела яно ў час вайны Рэчы Паспалітай з расійскай дзяржавай сярэдзіне 17 стагоддзя, калі быў знішчаны славуты глыбоцкі замак. У Глыбокім спыняўся Напалеон. Нават некаторыя кажуць, што затрымаўся на 3 дні. Да гэта часу шукаюць у возеры скарб Напалеона. Глыбокае прайшло вузкакалейка, узкалейная чыгунка. У межваенны час у Глыбокім была баптысцкая царква. У Глыбокае нават прыязджаў знакаміты пастыр баптысцкі і перакладчык Бібліі на беларускую мову Лукаш Куцмалей. Нават захаваліся звесткі, што ён там прапаведаваў і казаў пра важнасць чытання Бібліі на беларускай мове. Жыхары Глыбокага ўдзельнічалі ў паўстаннях 1830-1831 гадоў і 1863-64 гадоў. Глыбокае гэта радзіма многіх славутых людзей і таксама радзіма такой знакаміта беларускага брэнду глыбоцкая згушчаніна. Андрусь, цікавыя, на ваш погляд, факты пра ўладальнікаў. Пра аднаго з уладальнікаў я хачу распавесці. Гэта Юрый Зяновіч. 16 пачатак 17 стагоддзя, знакаміты пратэстанцкі магнат, можна сказаць, такі буйны шляхціц. Ён збудаваў глыбоцкі калінскі збор, і ён збудаваў калінскі збор у Смаргонях. А вось род Зяновічаў, ён быў знакаміты тым, што ён зрабіў даволі вялікі ўплыў на пратэстанцкую культуру Беларусі. Пазней, канешне, гэта да Радзівілаў пераходзіць. Альбрехт Радзівіл, удзельнік войнаў з маскоўскай дзяржавай, які пакінуў знакамітыя свае нататкі. Таксама вось быў такі Язэп Корсак, падкаморы Вялікага княства літоўскага, які служыў Уладзіславу IV, і з гэтым уладальнікам таксама звязаны будаўніцтва уніяцкіх цэркваў. І трэба сказаць, што некаторыя мяркуюць, што паколькі вось належала Радзівілам і Смаргонь і Глыбокае, то ў Глыбокім таксама была філіял Мядзвежай акадэміі, там, дзе вучылі, дрэсіравалі мядзведзяў. Розныя вось уладальнікі, розныя захапленні. Гісторыка-культурныя славутасці Глыбокага. На сённяшні момант мы можам сказаць, што з тых, што захаваўся вось гэты кляштар кармелітаў знакаміты для Глыбокага, гэта вялікая плошча і вялікая будыніна. Там вось паўстанцы хаваліся 1830-31 году. Захавалася калона ў гонар Канстытуцыі 1791
2021 году. Адным з такіх славутасцяў гэта з'яўляецца алея славы. Вось у Глыбокім там помнік славутым ураджэнцам Глыбоччыны, глыбокага, ну, напрыклад, сусветна вядомы Эліезер бен Ягуда. Ён якраз вось сучасна Глыбоцкага раёна, вось ён стаіць там помнік. Вацлаву Ластоўскаму, Язэпу Драздовічу, Паўлу Сухому. Канешне, тут глыбоцкі гісторыка-краязнаўчы музей, Ільінская царква, вось праваслаўная, помнік барону Мюнхгаузену, адзіны ў Беларусі. Ну, ёсць што паглядзець, ёсць што наведаць. Цэнтр вельмі прыгожы. Ну і возера. Глыбокае сёння. Глыбокае гэта адзін з такіх, ну, прыцягальных турыстычных цэнтраў. Людзі могуць прыехаць, людзі могуць наведаць музей. Зноў жа я кажу, ёсць выдатныя гісторыка-культурныя каштоўнасці. Прытым вось ёсць вось гэта Беразведча, знакамітае, ну, там і сумна вядомая, там дзе былі канцлагеры, там дзе ішоў вось супраціў, час вайны. Глыбокае, якое славіцца сваёй згушчанінай, глыбокае там, дзе ёсць замчышча, хоць замка самога няма, але ось ёсць што паглядзець. Ну і глыбокая славута, конечно, сваімі землякамі. Адна там біяграфія там бен Ягуды ці Язэпа Драздовіча, яна просто зробіць ваш прыезд у гэта мястэчка просто незабыўным. Таму што, ну, скрыжаванне розных культураў, беларускай, габрэйскай, польскай. І гэта ўсё ў адным, як на сённяшні момант, невялікім мястэчку. Цудоўная рэч, цудоўная атмасфера і важна наведаць гэты цудоўны горад. Глыбокае называюць вішнёвай сталіцай. Тут практычна не знойдзеш дворыка, дзе няма вішні, і растуць яны надзвычай смачныя, больш салодкія і сакавітыя за іншыя. Гэта даўно прызнаны факт. Вішні называюць тут лапыровымі па прозвішчы вядомага глыбоцкага агранома Баляслава Лапыра, які яшчэ за польскім часам вырошчваў тут свае сарты вішань. З яго садоў саджанцы траплялі спачатку на тутэйшыя падворкі, а пасля распаўсюдзіліся па ўсім краі. Нядаўна ў Глыбокім адкрылі рэзідэнцыю вішнёвай каралевы. На працягу стагоддзяў вішням прысвячалі песні, гульні, загадкі, а цяпер яшчэ і цэлы фестываль. У гонар заснавання вішнёвага фестывалю недалёка ад Глыбокага быў закладзены вішнёвы сад, 1414 дрэўцаў. Колькасць сімвалічная. Першае ўпамінанне ў летапісах пра Глыбокае датуецца 1414 годам. Сябры, вандруйце па Беларусі і пашырайце веды пра нашу гісторыю. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.by.